шары, лапшары мне портятся, а межполночным приполненным полюсом хлопших с девчинкой дыхали ветром, ды покахали напевно, ад гэтага марылі мары, гулялі ў мафію, не выдумлялі сабе біяграфію, спалі на кафе, у ванне ў спякою жылі і не ведалі, што будзе поле. Але ў яе вачах лысце, у яго вачах толькі выхад на дах, аднойчы ўсё скончыцца рана. Напевно, не так, як чакать было варто, хай будзе няёмка, ён будзе трымацца да самых апошніх прыдуманых словаў і потым працягваць доўга з гудкамі размовы. Дзесьці на шару, в абшары мне помніцца, паміж паўночным ды паўднёвым полюсам хлопчык з дзяўчынкай згубілі каханне, нясмелае, чыстае, светлае, ранняе яно пажыло, перастала ў паветры, забытае, так незваротна сусветна, яе нехта бачыў, аж па-за экватарам. Ён трапіў у ЧАЭС, ды памёр ліквідатарам, але ў яе вачах выйсце, у яго вачах толькі выхад на дах, аднойчы ўсё скончылася раптам. Напэўна, не так, як чакаць было варта, ды стала няёмка, а ён усё трымаўся да самых апошніх прыдуманых слоў і потым працягваў доўга з гудкамі размовы. И потом